Усім прывітанне, на сувязі зноў Белгеймінг. Вітаю вас у першым відэа гэтага года. І як вы ўжо здагадаліся, гэтым разам размова пойдзе аб такой з'яве, як лего гульні. Я вырашу крыху зазірнуць у гісторыю гульнявой індустрыі, каб разабрацца аб тым, як паўстаў, як развіваўся і што адбываецца з адным з самых самабытных жанраў. Таму самы час заварыць гарбатку і заняць зручную пазіцыю перад экранам. Як шмат вы ведаеце рэчаў, якія існуюць не адзін дзесятак год і застаюцца адной з найпапулярнейшых забаў ледзь не для любога ўзроста. Ну давай, распавядзі, як ты можаш спакойна прайсці міма палец з канструктарам у краме. Вось і пластмасавыя кубікі ад дацкай кампаніі Лего яшчэ з 50-х гадоў прошлага стагоддзя знаходзіць сваё месца ў сэрцах кожнага пакалення. Канешне, на пачатку існавання гэта былі проста дэталі розных геаметрычных форм, якія можна было злучыць любым спосабам, а наборы хутчэй былі ў стылі забаўляй сабе сам. І толькі ў 1978 годзе з'яўляюцца тыя самыя лего-чалавечкі, якія пазней становяцца персанажамі ў уласных сусветах лего. І ўжо ў 2000-м брытанская асацыяцыя прадаўцоў цацак называе звычайны кубік лего самай значнай цацкай 20-го стагоддзя. І сапраўды, без велізарнага ўплыву і масавай аўдыторыі наўрад ці б у 2013-м кампанія лего пачала нумераваць свае наборы ажно пяцізначнымі лічбамі. А дзе шалёная папулярнасць там вядома і спробы ў розныя фарматы. Па лего быў зроблены не адзін фільм і напісан не адзін журнал. Але што самае цікавае для нас, дык гэта тое, што з 1997 па 2024 год было выпушчана ажно 58 гульняў, якія па сутнасці аб'ядноўвае толькі тое, што яны выкананыя ў стылістыцы тых самых пластмасавых кубікаў. Добра, я не буду зараз распавядаць пра кожную, хаця б таму, што ў гэтую лічбу ўваходзяць перавыданні пад розныя платформы. Але самае цікавае мы зачэпім. А яшчэ я прапаную вось наўпрост зараз прагарнуць старонку з відэа крыху ўніз і настальгічна націснуць падабайку. І пачнем з таго, што як і наборы таго часу, так і першыя спробы запіхнуць усімі любімыя канструктары ў відэагульнявы фармат былі звязаныя выключна сваімі ўласнымі сусветамі, тыпу Lego Island, Lego Racers, Lego Rock Riders. Памятаю тыя самыя коміксы таго часу. Ці Lego Bionicle. Недзе побач можна паставіць серыю Lego Creators. Яно вельмі affordable. Так. І насамрэч гэтыя гульні былі досыць прымітыўныя і разлічаныя выключна на малодшую аўдыторыю геймераў. У асноўным гэта былі альбо квесты ці галаваломкі з магчымасцю нешта пабудаваць ці просценькія аркадныя гоначкі. Але зачапіць больш масавую аўдыторыю было досыць складанай задачай, за выключэннем некаторых, асабліва тых жа біоніклаў. Цягам 10 год кампанія Lego несла ў асноўным убыткі на сваіх відэагульнях, пакуль пазней хітрыя дацкія маркетолагі не здагадаліся аб тым, што замест таго, каб папулярызаваць сваю франшызу фактычна з нуля, можна выкарыстаць гучнае імя ўжо больш вядомых сярод масавага геймера, ды і не толькі сусветаў. Такім чынам калабарацыі пачынаюць з'яўляцца ў серыі гульняў Lego Creators, сярод якіх выйшла некалькі частак з падзагалоўкам Гарры Поттер. Па сутнасці гэта быў толькі рэдызайн звычайных Creators, дзе асноўная задача, як не складана здагадацца, гэта будаўніцтва розных загатоўленых аб'ектаў. Але ўжо ў 2005 годзе выйшла Lego Зорныя войны. Першая гульня ад ужо знакамітай брытанскай студыі Traveler's Tales. І гэта быў першы сапраўдны поспех відэагульняў з удзелам канструктараў Lego. Хто б мог падумаць, што перасказаць гісторыю першых 3 эпізодаў досыць мрочнай, але эпічнай і вядомай кінафраншызы ў стылі не менш вядомых цацак будзе добрай ідэяй. Настолькі добрай, што тады пачалі і сапраўдныя наборы па тых жа франшызах выпускаць. І адно па сутнасці рэкламавала іншая. Схема ідэальная. Што тычыцца гульні, гэта рэальна парэзаны на ўрыўкі сюжэт першых 3 эпізодаў касмічнай сагі. Адметнай фішкай гульні можна лічыць вельмі забаўныя катсцэны, якія ў фірменным стылі па-добраму парадыруюць знакамітых герояў і прасоўваюць такім чынам сюжэт, які вельмі цікава праходзіць. Па сутнасці, кожны ўзровень гэта забег ад кропкі А да кропкі Б, падчас якога ад гульца патрабуецца выкарыстоўваць унікальныя здольнасці персанажаў, каб вырашаць галаваломкі, змагацца з ворагамі і збіраць розныя калекцыйныя рэчы і манеткі. Гульня мае ізаметрычны від камеры, што насамрэч вельмі зручна, каб рэалізаваць кааператыўную гульню на адной прыладзе з аўтаматычным спліт-скрынам у тых момантах, калі гульцы адыходзяць на далёкую адлегласць адзін ад аднаго. Пры гэтым гульня заставалася цікавай як для сола-гульцоў, так і для кампаніі. Лагічна, што пасля такога поспеху ёсць сэнс паспрабаваць паўтарыць. І яны паўтарылі. Літаральна. Вось гэта паварот! Выпусціўшы Lego Зорныя войны арыгінальная трылогія,
трылогія, якая ў прынцыпе была тым самым сіквелам да першай гульні і працягвала распавядаць сюжэт кінасусвету зорных войн. Акрамя працягу сюжэта дадалі новых фішак, тыпу магчымасці стварэння сваіх персанажаў і тэхніку ў спецыяльным рэжыме рэдактара. Акрамя таго, колькасць саміх персанажаў з фільмаў значна пашырылася, і пасля першага праходжання ўзроўняў прапанавалася праходзіць іх любымі іншымі героямі. З прыемнага таксама можна азначыць камеру падчас гульні, якая давала больш прыгожую карцінку з лепшых ракурсаў. А ў 2007 пад 30годдзе кінафраншызы Джорджа Лукаса выходзіць кампліт-сага, зборнік усіх эпізодаў з усімі новымі фішкамі і персанажамі. Па сутнасці, да пэўнага моманту гэта было свайго роду ультыматыўнае выданне гульняў Лего па зорных войнах. І тут раптам канторку прарвало на годныя гульні. Відавочна, ступень годнасці для кожнага хутчэй за ўсё будзе залежаць ад асабістага стаўлення да той ці іншай франшызы, у асноўным кіна. Наступная калабарацыя была з велічайшым аматарам прыгод і па сумяшальніцтве доктарам археалагічных навук. У 2008 выйшла Лего Індіана Джонс, якая па той жа логіцы, што і папярэдняя, перасказвала сюжэт кінасусвету Індыяны, але ў сваім гумарным стылі, які яшчэ больш пасаваў пад кантэкст фільму. А дакладней першых 3 частак, таму што 4-я атрымала асобную гульню з лічбай 2 ў назве. У прынцыпе, геймплей застаўся тым самым і меў файна стылізаваныя галаволомкі і механікі, накшталт тлумачэння старажытных надпісаў у храмах ці міні-квесты на пераапрананне, наўпрост як у новай гульні па Індыяне, на якую я таксама нядаўна рабіў агляд, можаце зацаніць, калі яшчэ не паспелі. Як і зборнік па зорных войнах, гульня атрымала поспех і дала магчымасць студыі працягваць калабарацыі канструктараў Лего з рознымі сусветамі. Акрамя аматараў Індыяны было вырашана яшчэ зачапіць велізарную аўдыторыю мегапапулярных піратаў Карыбскага мора. Перасказ сюжэтаў усіх фільмаў на момант выхаду гульні ў 2011 быў выкананы вельмі добра, і было бачна, што аматары сваю справу любяць. У гульні былі цікавыя моманты з дуэлямі на шпагах, якія выглядалі па-кіношнаму прыгожа. Увогуле экшэн у гульні выглядаў мега крута. Ды што ж там, на мой погляд, гульня добра захавалася і варты увагі нават сёння. Улічыўшы, што настолькі ультыматыўных гульняў па пірацкай кінафраншызе не тое каб шмат. Але калішні ў час росквіту супергеройскіх кінаадаптацый. Паміж двумя часткамі Лего Індыяны у тым жа 2008 выйшла Лего Бэтмен. Акрамя больш-менш звычайных механік серыі Лего гульняў, у дадзенай калабарацыі значна палепшылі баявую сістэму, калі гэта можна так назваць. Колькасць чалавечкаў на экране таксама была павялічана, што ў прынцыпе дазваляла раскрыць супергеройскія магчымасці персанажаў. І гульня таксама мае вельмі высокія адзнакі гульцоў. А значыць што? Правільна, рабі сіквел пакуль горача. Серыя гульняў пра Лего Бэтмена налічвае ажно 3 часткі. Сюды ўваходзіць і другая частка, якая выйшла ў 2012 годзе з падзагалоўкам DC Super Heroes, што як бы намякае на павялічаны маштаб. І не проста так. Гэта была першая Лего гульня, дзеянні якой адбываліся ў адкрытым свеце. Для даследавання быў дасяжны цэлы Готэм, пабудаваны з тых самых кубікаў. Пасля поспеху сіквела ў 2014 была выпушчана 3-я частка, якая скіравала сюжэт у бок метасусветаў і адпраўляла гульцоў даследаваць міні-планеты. Насамрэч ёсць яшчэ адна адносна свежая калабарацыя Лего з DC Universe. Гэта Lego DC Super Valiants, якая выйшла ў 2018 годзе і дадавала RPG-элементы, тыпу стварэння ўласнага персанажа і ягонай пракачкі падчас прасоўвання па сюжэце. Насамрэч гульня атрымалася досыць годнай і стылістычна яна вельмі добра стасуецца з коміксным стылем DC. Тут нельга не азначыць гнуткасць Лего. Акрамя калабарацыі з DC ад Warner Brothers пад лейблам Лего гульня выйшла ажно 3 гульні ў свеце Marvel. Адна з іх гэта Marvel Avengers 2016 года, не блытаць з гульнёй ад Crystal Dynamics, якая была адаптацыяй сюжэтаў з фільмам па Мсцюнам, і дылогія Marvel Super Heroes 13 і 17 гадоў адпаведна. А гэта ўжо хутчэй адаптацыя коміксаў, але ў вольнай весёлай трактоўцы ў стылі Лего. Гульні выдзяляюцца колькасцю персанажаў і рэалізацыяй унікальных здольнасцяў кожнага. І яшчэ ў адрозненні ад адкрытага да даследавання Нью-Йорка, другая частка мае выдуманую лакацыю, якая спасылаецца на розныя сусветы Marvel і выглядае неймаверна крута.
Дарэчы, яшчэ адна не менш важная катэгорыя лего гульняў. Гэта калабарацыі з фільмамі ад Warner Brothers. Сюды можна дадаць лего Гаррі Поттер, якая выходзіла ў двух частках. Першая выйшла яшчэ ў 2010 і ўключала сюжэт першых 4 фільмаў. Другая частка выйшла ў 2011 і апавядала аб фінальных 3 фільмах. Таксама ў 2024 выйшаў зборнік, які аб'ядноўваў абодве часткі і меў графічнае паляпшэнне. З асаблівасці варта таксама узгадаць адкрыты свет, у які ўваходзіў як велізарны замак самого Хогвартса, так і некаторыя сюжэтныя лакацыі тыпу вулачак Лондона ці Хоксміда. Аматары Толкіна могуць зацаніць таксама лего Валадара Персёнкаў і лего Хоббіт, якія выйшлі ў 12 і 14 годах. І на мой погляд, гэта лепшае, што адбывалася з лего гульнямі. Сюды ўваходзяць сюжэты ўсіх фільмаў гэтай франшызы без якіх-небудзь кампрамісаў. Усё беражліва перанесена ў выглядзе пластмасавых канструкцыяў і персанажаў. Цэлы адкрыты свет міжзем'я, хоць і ў маштабе, але выкананы таксама крута. І сам геймплей, які ў асноўным складаецца з звычайных для лего механік, але дадае крыху больш ралёвых элементаў, калекцыйных рэчаў, крафту і дадатковых квестаў, раскіданых па свеце. Калі вы з'яўляецеся аматарам кіно гэтага сусвету, але яшчэ не спрабавалі гэтыя гульні, шчыра раю гэта зрабіць. А недзе побач з гэтымі мега-франшызамі знаходзіцца яшчэ адна досыць цікавая калабарацыя. Я кажу аб лего Свет юрскага перыяду. Гульня пераносіць гульцовы сюжэт усіх фільмаў серыі прыгод у парку з дыназаўрамі. І як і ўсе папярэднія, гэтая гульня разлічана на аматараў першай крыніцы. З асаблівых фішах можна азначыць хіба што магчымасць кіраваць дыназаўрамі. Да нядаўнага, акрамя пашыранага перавыдання лего Гаррі Поттера, студыя займалася і перавыданнем самай поўнай гульні па зорных войнах, якое мае назву Skywalker Saga і выйшла ў 22 годзе. Гэта сталася самым маштабным праектам сярод лего гульняў. Туды завезлі незвычайную для серыі камеру трэцяй асобы, хабы для войнага даследавання, шмат дадатковых квестаў, галаволомак і чэлленджаў, што значна расцягнула гульню. Ну і варта ўзгадаць аб відэагульнях лего па іхніх уласных франшызах, тыпу Lego City Undercover 2013 году, якая была як GTA толькі ў лего стылі і наадварот, у тым сэнсе, што трэба было гуляць за афіцэра паліцыі пад прыкрыццём. Сюжэт у асноўным забаўна паўтараў усе самыя вядомыя клішэ з фільмаў пра копаў. Гэта вы нас выклікалі? Абедзве часткі Lego Movie 14 і 19 гадоў пераносілі гульцоў у сюжэты аднайменных фільмаў. Прыкладна тое самае можна сказаць і аб Lego Ninjago 2017 года. Lego Worlds — гэткі Майнкрафт у сеттынгу кубічнага сусвету Lego, які аб'ядноўваў розныя тэматычныя серыі канструктараў. Саму ідэю будаўніцтва, дарэчы, развілі ў Lego Builders Journey, якая выйшла ў 2021. Гэта вельмі рэлаксовая гульня з міні-галаволомкамі і вольным будаўніцтвам з Lego дэталяў. Ну і зусім свежая аркадная гоначка на аўтамабілях, у якой таксама даводзіцца будаваць на свой густ. Lego 2K Racing ад 2023 года. Сёння Lego актыўна эксперыментуе з новым накірункам калабарацый. Напрыклад, пачынаючы з 2023 году у Fortnite з'явіўся асобны Lego рэжым, які выкананы як такі выжывач з магчымасцю кааператыўнай гульні. Ідэю працягваюць развіваць у Lego Fortnite Brick Live, якая адсылае да сусвету GTA Online з ейнымі сацыяльнымі фішкамі. Але самае цікавае, гэта апошняя на сённяшні дзень гульня з серыі Lego. Я кажу, канешне ж, аб Lego Horizon Adventures, якая выйшла ў 2024 годзе. Гульня дае паглядзець на прыгоды Элой у постапакаліптычным свеце падчас дзеянняў першай часткі гульні, якая з'яўляецца першай крыніцай. Гульня мае вельмі прыгожую графіку. У ёй завезлі палепшаныя геймплейныя механікі, звычайныя для Lego гульняў, і фірмовы кааператыў на адной прыладзе. У адрозненне ад самой Horizon гуляць можна будзе за розных знаёмых і не вельмі знаёмых персанажаў, што безумоўна плюс. Як ні странна, фармат Lego гульні прыйшоўся для Horizon якраз. Лакацыі спасылаюцца на арыгінал і выглядаюць файна і атмасферна. Часамі нават хочацца проста пастаяць, паглядзець і зрабіць некалькі скриншотаў. Адно з ключавых адрозненняў ад любой папярэдняй Lego гульні, якое я заўважыў, гэта наяўнасць кантрольных кропак. Калі раней смерць персанажа проста спрыяла таму, што ты губляеш сабраныя раней манеткі, але адражаешся
амаль на тым жа самым месцы, то зараз пасля смерці персонажа ён з'яўляецца на апошняй кантрольнай кропцы, што дадае невялічкі чэлендж. А з больш прышпільных фішак гэта як і ў Horizon, у гульні ёсць сістэма стыхійнага ўзбраення, якое трэба камбінаваць падчас боя. Адным словам, гульня хоць і сталася больш лінейнай, але новыя механікі і пракачка ў стылі ралёвых гульняў з звычайнай сістэмай рэдкасці уносяць у гульню больш варыятыўнасці, калі гэта можна так назваць. Карацей, Horizon была вельмі годна ўпісана ў фармат лего гульні. У ёй відавочна спрошчаны некаторыя элементы, але гульня не згубіла галоўнай атмасферы і стылю. Яна вельмі універсальная па складанасці, што можа быць для кагосьці як плюсам, так і мінусам. Хоць РПГшная выпадковасць можа часамі раздражняць, гэтыя грейды ў лего ўжо прабраліся, але дае нейкі новы гульнявы досвед. Варта ўзгадаць і вельмі шырокія магчымасці кастамізацыі, у тым ліку і лакацыі хаба. А калі дадаць сюды яшчэ прыемную карцінку і музыку, то можна смела сказаць, што гэта сапраўды не дрэнная, хоць і не ідэальная лего гульня, якая безумоўна вартая ўвагі, але не за такія кошты, якіх яна зараз каштуе. Дык што можна сказаць аб лего гульнях сёння? На мой погляд, нягледзячы на відавочную пераемнасць гульняў гэтай серыі, яны ўсё яшчэ здольны выклікаць цікавасць сярод шырокіх колаў геймераў. Але калі раней асноўным сродкам дасягнення гэтага можна было лічыць калабарацыі з кінафраншызамі як найбольш распаўсюджанай формай забаўляльных медыа, то сёння нельга не заўважыць спробы лего ў гульнявыя тайтлы. Досыць даўно існуюць тыя ж наборы па Майнкрафт, адносна нядаўна туды ж дадаліся Марыё і Сонік. Ну і апошнім часам цесныя калабы з Horizon і Fortnite. Здаецца, што гэта цалкам заканамерны і лагічны крок, таму варта чакаць чагосьці падобнага і ў далейшым. Спадзяюся, што мы атрымаем яшчэ не адну лего гульню ў сеттынгу нашых улюбленых сусветаў. А на гэта ў мяне ўсё. Спадзяюся, што ў мяне выйшла цікавае і адначасова утульнае відэа, якое апынулася большым звычайны агляд. Пішыце ў каментарах, што я прапусціў, альбо вашыя асабістыя ўражанні ад лего гульняў. Ставце падабайкі і падпісвайцеся на канал, каб не прапусціць штосьці новае. А для заможных грамадзянаў я пакінуў спасылку на падтрымку канала кубачкам кавы. Матывацыя, так бы мовіць. Усім велізарны дзякуй, што даглядзелі, і да сустрэчы.